Сравнительно недавно. Программа о том, как менялась наша страна, а с ней и Минск. У пачатку 20-го стагоддзя знялі афіцыйную забарону з беларускага друкаванага слова. Імкліва пачала развівацца кнігавыдавецкая справа. Прыйшло новае пакаленне пісьменнікаў: Купала і Колас, Богданович і Тётка, Гарэцкі, Ластоўскі, Палуян ды іншыя. Узнікалі розныя культурна-асветніцкія і выдавецкія таварыствы, гурткі, самадзейныя калектывы, нацыянальны тэатр і беларускія школы. Асаблівую ўвагу ў той перыяд надавалі фарміраванню сістэмы нацыянальнай адукацыі і выхавання. 30 снежня 1922 года БССР стала адной з заснавальніц Саюза Савецкіх сацыялістычных рэспублік. На хвалі беларусізацыі надзвычай узрасла цікавасць да нацыянальнай культуры і літаратуры, у тым ліку і дзіцячай. Пачаў інтэнсіўна пашырацца перыядычны друк. На другой сесіі ЦВК БССР у лютым 21 года упершыню на дзяржаўным узроўні павялі гаворку аб праблеме нацыянальнай адукацыі. А значыць, трэба было распрацоўваць падручнікі, рыхтаваць педагагічныя кадры, якія б маглі выкладаць на роднай мове. Паўстала неабходнасць беларускамоўных выданняў. Першым беларускамоўным выданнем для дзяцей пасля рэвалюцыі стаў часопіс «Зоркі». Са снежня 24 года на змену зоркам прыйшоў штомесячны часопіс піянерскай тэматыкі пад назвай «Беларускі піонер». Так пачынаецца кожная раніца ў піянерскім лагеры беларускіх рачнікоў. Лагер размясціўся на дабаркадары. Гэта амаль параход, але ён заўсёды стаіць на якары. – 24 чэрвеня 1922 года на Беларусі пачалі з'яўляцца першыя піянерскія атрады. Хлопчыкі і дзяўчынкі збіралі макулатуру і металалом, удзельнічалі ў суботніках, дапамагалі камсамольцам змагацца з дзіцячай бездагледнасцю і непісьменнасцю. Праз 2 гады, у снежні 24-га, у Беларусі выйшаў першы нумар штомесячнага часопіса для дзяцей «Беларускі піонер». Тыраж – 3000 асобнікаў. Змена змену рыхтуе сабе, піонер камсамол КПБ. Такі быў лозунг. Заклік да змагання за справапрацоўных «Будь гатоў» з'явіўся трошкі пазней. Залатое дзяцінства зноў красуе на беларускай зямлі. Рэдактарам першага нумара часопіса «Беларускі піонер» выступіў Владзімір Дубоўка. Пісьменнік, перакладчык, крытык, сапраўдны наватар, першапраходзец, які праторваў новыя шляхі і смела эксперыментаваў з мовай. Казкі Дубоўкі пра чалавечы розум і дасціпнасць, пра ляноту і зайздрасць, пра ганарыстасць і недобразычлівасць. Цудоўная знаходка, як сінячок да сонца лётаў, мелавіца, кветкі, сонцавы дзеткі ды іншыя. У вершах, байках і казках Владзімір Дубоўка закранаў шмат праблем, якія тычацца ўзаемаадносін паміж людзьмі, іх дачынення да прыроды. У сярэдзіне 20-х гадоў «Беларускі піонер» надрукаваў некалькі песень з нотамі. Часопіс змяшчаў урокі сельскай гаспадаркі, малявання, шахматы, шашак, асноўнае патрабаванне да асабістай гігіены дзетак, публікацыі пра дасягненне навукі і тэхнікі, ваенную справу. Цікавіўся жыццём дзетак у замежных краінах і аднойчы, расказваючы пра кітайскіх піянераў, «Беларускі піонер» нават абнародаваў піянерскія лозунгі па-кітайску. А яшчэ наша жыццё у часе адпачынку, наш каляндар, бібліётэка піонера, аб усім патроху, акцябратам для чытання, з усяго свету і іншыя цікавосткі. Пікоры, то бок піянеры-карэспандэнты, станавіліся новымі імёнамі ў айчыннай літаратуры. Весело адпачываем і старанна працуем. Саўгаш Ждановічы, школьны лагер працы і адпачынку. З дзённіка Звенявога. Бригадир привел нас на поле и довольно строго сказал: «Придется, ребята, постараться. Работы шмат». Работы сапраўды много.
Помидоры, морква, бураки, поле, склад и все это и у саді. На складе справляемся, у парниках не. Трэба разобраться. Звяно у парниках узмацнили, норму выконали. А под вечер гуляли у футбол с суседнім лагером. Перамаглі з лікам 1-0. Менавіта ў беларускім піонеры аднойчы надрукаваў сваю гістарычную аповесць «Чалавек ідзе» настаўнік гісторыі і геаграфіі 25-й чыгуначнай мінскай школы Іван Михайлович Фёдораў, упершыню пад псеўданімам Янка Маур. Так чарнаскуры Маур дзіўна знітаваўся на ўсё жыццё з адвечным беларускім янкам. Гэта было даўно-даўно, можа мільён гадоў назад. Дакладна сказаць нельга, але прыблізна навука ведае, калі і як гэта было. Ёсць сведкі з таго часу, розныя знакі, рэчы, расліны, косці, каменні, нават пласты зямлі, якія досыць праўдзіва могуць расказаць цікавыя гісторыі з таго часу. Трэба толькі навучыцца іх разумець. З такіх помнікаў і складалася гісторыя, аб якой тут гаворыцца. Коктебель, дом писателей. Мы здоровые, молодые, больше 100 человек. Загораем на пляже, играем в шахматы, разговариваем, рассказываем анекдоты, вспоминаем всякие истории. И вдруг раздается зов на помощь, кричит девочка: «Помогите!» И мы растерялись, не зная откуда, что, как. И вдруг слепой Мавр, слепой он был в это время, вскакивает и бросается в море на этот крик. И выходит, девочку держит. Вот что такое Мавр. Вот что такое человек. У 1929 годзе Янка Маур увайшоў у склад рэдкалегіі часопіса. У кожным нумары асвятлялі актуальныя тагачасныя падзеі і праблемы. Вынікі першай пяцігодкі, матэрыялы з'ездаў камуністычнай партыі, пералёт адважных лётчыц на далёкі ўсход. Пытаннем міжнароднага жыцця быў прысвечаны асобны раздзел выдання ў краінах рабства, голаду і жабрацтва, у якім змяшчаліся не толькі матэрыялы аб бяздольным жыцці дзяцей за мяжой, але і фотаздымкі, што ілюстравалі сказанае. У 29-м рэдакцыя падзялілася на 2 выданні: газета «Піянер Беларусі» і новазаснаваны часопіс для малодшых школьнікаў «Іскры Ільіча», які выходзіў з кастрычніка 1929 па красавік 41 года. Падчас Вялікай Айчыннай вайны часопіс не выдавалі, але з чэрвеня 45 года яго актыўнасць аднавілі ўжо пад новай, сучаснай назвай «Бярозка». Сравнительно недавно. У читальной зале библиотеки сегодня цікавая сустрэча. У гости до пионеров и школьников пришли белорусские письменники, авторы знаёмых книг. Иван Громович, старейший белорусский письменник Янка Маур, Всеволод Кравченко. Наш великий письменник Алексей Максимович Горький сказал: «Все, что есть лепшего во мне, я сдобыл с книг». Думайтесь добро в это слово, и вы зразумеете, что значит для нас книга. Любите книгу, шануйте ее, это лепший наш сябар. «Бярозка» стала першым часопісам для кожнага вядомага беларускага паэта ці празаіка. «Вясёлка» для дзяцей малодшага школьнага ўзросту, «Маладосць» для моладзі. А вось «Бярозка» – беларускі штомесячны грамадска-палітычны і літаратурна-мастацкі часопіс для дзяцей сярэдняга і старэйшага школьнага ўзросту. Да сярэдзіны 60-х першае слова рэдакцыя «Бярозкі» давала літаратурным матэрыялам, апавяданням, вершам, гумарэскам і п'есам. Выхаванне літаратурнымі матэрыяламі самае дзейснае. Не забывайце пра матэрыялы аператыўнага характару, інфармацыю, рэпартаж, гутарку, расказ аб перадавых людзях, казалі ў рэдакцыі.
снеги зоры за окном, заснули у хате все давно. Бярозка юная галем потиху стукае в окно, а ты плывешь в белый свет, синее плынь твоих очей, и найдалейшая с планет сяла суседняга ближэй. А з канца 80-х у перыядычны друк усё больш трапляе твораў на адраджэнскую тэматыку, пра даўнюю слаўную гісторыю, пра знакамітыя постаці мінулага. Асаблівую жанравую і тэматычную разнастайнасць проза набыла на пачатку 90-х гадоў мінулага стагоддзя. У канцы 80-х, пачатку 90-х часопіс «Бярозка» друкаваў цікавыя ўзоры мастацкай літаратуры, гістарычныя артыкулы, пераклады, рэгулярныя агляды беларускага року і постары выканаўцаў. З 2012 года з'яўляўся дадаткам да часопіса «Маладосць». Але ў студзені 2015 года самастойнае выданне часопіса «Бярозка» было адноўлена. Сравнительно недавно. Часопіс «Бярозка» – гэта яскравая праява беларускай культуры і мастацтва, якая служыць важнай трыбунай для публікацыі твораў маладзёжных аўтараў і прызнаных майстроў слова. Падрабязней аб часопісе расказала галоўны рэдактар часопіса «Бярозка» Яніна Каралёва. Гэта грамадска-палітычны і літаратурна-мастацкі часопіс для падлеткаў, і ўжо год ён, як значыцца, інтэлектуальным. То есть мы далі вось такі слоган, таму што мы крыху змянілі накіраным у нас у кожным нумары ёсць даследаванні, то есть дзеці пішуць, аналізуюць не толькі беларускую літаратуру, ёсць там псіхалагічныя даследаванні, ёсць паэтычныя даследаванні. То есть мы вось накіроўваем ўсё ж такі падлеткаў, нашых чытачоў і аўтараў на развіццё. Пашырыўся ў часопісе мастацкі накірунак. Зараз рэдакцыі супрацоўнічае 4 ілюстратара. Робіцца дызайн вокладкі ў розных тэхніках, і, дарэчы, увесь гэты год папярэдадні юбілея гэта быў год пошуку далейшага шляху, далейшага стылю, тэматычнага напаўнення, рубрык новых аўтараў і сааўтараў. Канечне, мы працягваем вось гэту 100-гадовую традыцыю. Раней была такая рубрыка «Завушка ды на паказ», была рубрыка «Паштовая скрыня», цэлая старонка часопіса, дзе супрацоўнікі рэдакцыі адказвалі публічна, то есть ужо не асабіста ў лісты, а менавіта у часопісе друкавалі адказ. І там, напрыклад, значылася, што вось там Сярожа, там Спінску, мы атрымалі твае там 2 вершы, а мы іх апублікуем. Камусьці там якой-небудзь там Аліне з Мінску адказалі, што не апублікуюць вершы, і ўсё гэта абгрунтавалі, па якой прычыне. Што, напрыклад, яшчэ не сфарміраваўся светапогляд, што трэба працаваць над рыфмай, што трэба працаваць над рытмам. І мы вось гэту традыцыю захоўваем. То есть на кожны ліст, які нам дасылаюць на паштовую скрыню, электронную скрыню, ці ў асабістыя паведамленні ў сацыяльных сетках, мы заўсёды адказваем. І, канешне, мы зараз нават распрацавалі свой бланк друкаваных лістоў, і ўсё ж такі мы хацім наогул павярнуцца да той традыцыі, каб ад рукі пісалі адказы нашым чытачам. Прысылаюць творы, і вы ведаеце, у нас узроставая катэгорыя 12+, гэта ад 12 до 16, потому что с 16 ўжо ёсць такая беларускамоўная пераемнасць, гэта ўжо часопіс «Маладосць», часопіс «Полымя». Нашы папярэднікі гэта «Вясёлка». Па гэтаму падлеткі, я так разумею, у такім узросце яшчэ не заўсёды ўпэўнены сабе, яны не заўсёды гатовы свае творчыя пошукі на шырокае кола выставіць. Па гэтаму нам часта пішуць настаўнікі, яны дасылаюць творы сваіх вучняў, ці бацькі. Ось у нас не так даўно прыйшоў ліст, мы чытаем усёй сям'ёй «Бярозку».
І вось наша дачка напісала першы твор, мы вам яго даслалі, і вось у апошнім нумары у лістападаўскім мы гэты верш пад назвай «Зорка» апублікавалі. І вось гэта такая, вось, можна так сказаць, душэўная, духоўная, інтэлектуальная, інтэлігентная кам'юніці-суполка гуртуецца вакол бярозкі, і не толькі з падлеткаў, а з настаўнікаў, з бацькоў, з такіх вось неабыякавых да беларускай культуры, да беларускай мовы людзей, з выкладчыкаў. Мы вось у нас у склад рэдакцыйнай калегіі уваходзяць выкладчыкі журфака, БДУ, філфака. У развіцці бярозкі надышоў другі этап адраджэння часопіса. Сравнительно недавно. Тэматыка часопіса ахоплівае разнастайныя аспекты беларускага жыцця, ад паэзіі, прозы да эсэ і крытыкі. Адмысловая ўвага надаецца дзіцячай літаратуры, што робіць яе незаменнай крыніцай для маладога пакалення чытачоў. Мы, па-першае, цікавімся самі ў сацыяльных сетках, пра што хацелі вы пачытаць на старонках часопіса і што б вы хацелі нам даслаць. Мы пытаем, ці цікава вам пра BTS чытаць на беларускай мове, пра карэйскую кей-поп-культуру. Так, і ў нас ужо ёсць пул, ужо 5-7 аўтараў, якія пішуць пра менавіта вось такі папулярны кей-поп тренд. Гэта не толькі музыка, там BTS, Stray Kids, гэта яшчэ кей-поп харэаграфія, гэта стандарты прыгажосці карэйскіх айдалаў. Вось пра гэтую мы, дарэчы, хадзілі з часопісамі і з матэрыяламі пра кей-поп у кей-поп-кафэ ў Мінску. То есть мы вось калабімся, мы імкнемся на такім узроўні з падлеткамі быць. Але я скажу, што у нас недзе забаўляльнага кантэнта гэта 30%, тым ліку і вось матэрыялы пра BTS. А ў асноўным гэта такія даследчыя творы, краязнаўчыя нарысы. Вось пісалі, я вось ездзіў, напрыклад, у Мінск, вось Іван Валуев у Слуцк ездзіў, нам прысылаў вось такія агляды. З Мазыра у нас ёсць агляды, з Віцебска. Далей, што яшчэ цікавіць, фотографія цікавіць. У нас быў сумесны праект з рэспубліканскім інстытутам прафесійнай адукацыі, РІПА, скарочана, по прафарыентацыі. Весь год у нас быў гэты праект. Мы ведаем, што ў падлеткаў з 12 да 16 гадоў менавіта ідзе фарміраванне светапогляду і выбар свайго будучага шляху, будучай прафесіі, і вось гэтаму мы вось увагу такую удзяляем, прафарыентацыі, і самі звяртаюцца. А дарэчы, мы ўзнавілі рубрыку «Псіфактурыя». Прафесійныя псіхолагі пішуць гэтыя матэрыялы толькі на запыты падлеткаў. Вось, напрыклад, быў запыт, цяжка адаптавацца пасля вакацый на школьны лад, напрыклад, на вучэбны працэс. Далей, якія яшчэ былі запыты, як падрыхтавацца да іспытаў, псіхалагічна. Таму што гэта таксама стрэс, гэта нервы, і таксама вось псіхолог давала парады. Па гэтаму мы выходзім на дыялог яшчэ таксама па запыце нашай чытацкай аўдыторыі, таму што вось калі паглядзець нашы сацыяльныя сеткі ў інстаграме, у нас не толькі падлеткі падпісаны, але падпісаны тыя чытачы і аўтары, якія пісалі ў бярозку 80-х, 90-х. Гэта бацькі сучасных падлеткаў. Яны нам падказваюць па дызайну, яны падказваюць, якія рубрыкі былі, калі яны выпісвалі гэты часопіс. І вось пасля такога дыялогу ў сацыяльных сетках мы ўзнавілі рубрыку «Level 80». Гэта гульнявая крытыка. І вось у нас студэнты факультэта журналістыкі Алена Шух і Сергей Старычонак, яны вось так прафесійна пішуць такую геймерскую аналітыку. І вось карыстаецца папулярнасцю як у часопісе, так і ў сацыяльных сетках. Мы робім такія невялікія анонсы, каб былі пераходы сацыяльных сетак да набыцця часопіса. І вось, прыкладна такія тэмы. З моманту свайго заснавання бярозка не толькі знаёміла чытачоў з сучаснымі літаратурнымі тэндэнцыямі, але і садзейнічала захаванню нацыянальнай ідэнтычнасці праз мастацтва. У нас аўдыторыя беларускамоўная. За весь год, што я працую, ні адзін рускамоўны твор нам не прыслалі. І ні адзін рускамоўны тэкст. Калі у нас Ганна Бела, наша рэдактар аддзела, выклала ў тиктоку відэаролік, дзе, здаецца, была нейкая
такая выстава мастацкая, і яна памылілася і абрала песню, музыку паланеза з рускімі словамі. І вы не ведаеце, які там быў хайп просто. Чаму гэта ў Бярозкі рускамоўная песня, ёсць такі ж паланез, але па-беларуску. І вы ведаеце, вось гэта так вось натхняе. І вось такія правакацыі аднойчы робім і асазнана, каб выклікаць все ж таки адваротную рэакцыю наших гледачоў і чытачоў. Па гэтым я скажу, што вось тэндэнцыя цікавасці да беларускай мовы, да беларускай культуры, яна адназначна ёсць. Пішуць нам, дарэчы, нашы таксама падлеткі. У нас ёсць раздзел моладзевы сленг, геймерскі сленг, ёсць вытокі мовы, паходжанне слова дзякуй, напрыклад. Калі ўжо пачынаюць пераходзіць на беларускую мову, грунтоўна яны самі вывучаюць іх і хочуць гэтымі ведамі дзяліцца таксама з чытачамі Бярозкі. Калі вось у такім узросце будзе асазнаны пераход для ўжывання беларускай мовы, ну гэта ўжо значыць, што чалавек ужо атаясамлівае сябе і сваё жыццё, і не толькі з мовай, але і прафесія. Да нас піша мінулым шахцёр, ён зараз вось на пенсіі, ён піша нам казкі на беларускай мове, Андрой Чабарока пад псеўданімам, калі казаць. Хаця пачалося ў яго знаёмства з Бярозкай праз сына. Часопіс «Бярозка» плануе выдаць кнігу з лепшымі творамі за 100 год. Пакуль яна існуе толькі ў электронным выглядзе, у будучым будуць дадавацца новыя творы, раздзелы, а таксама будуць супрацоўнічаць з мастакамі. Напрыклад, ілюстратарам кнігі стане Ганна Раманенка, беларуская маладая мастачка і аўтар рубрыкі ў часопісе «Бярозка» «Арт-прастора». Таксама піша яна пра тэорыю мастацтва. Калі мы рыхтаваліся да юбілея, мы напярэдадні у 23-м годзе запусцілі такі праект «Успамін». І з кім мы маглі, мы зрабілі інтэрв'ю. І вось у сваім інтэрв'ю Васіль Зуёнак расказаў, што калі ён быў галоўным рэдактарам часопіса «Бярозка», такая дзіўная гісторыя здарылася. Яшчэ да 30-годдзя часопіса Анатоль Вялюгін ён напісаў верш, першы часопіс, прысвечаны нашай Бярозцы. І вось калі ўжо Васіль Зуёнак быў галоўным рэдактарам, ён вырашыў гэты верш пакласці на музыку і зрабіць песню. Звярнуўся ён да Ігора Лучанка, Ігор Лучанок пагадзіўся, і калі ўжо пачалі працаваць над песняй, так як там было 8 слупкоў, гэта для музычнай кампазіцыі вельмі шмат, яны пачалі скарачаць, і так адбылося, што сталіся слупкі толькі прысвечаны дрэву Бярозкі і такой ностальгіі аб мінулым, аб вёскі, аб дзяцінстве. Гэту песню пагадзіліся выканаць песняры, на яе таксама зрабілі кліп, і зараз у Ютубе можна знайсці, праслухаць вось гэты чароўны музычны твор. Мы зараз, новае пакаленне, мы таксама працуем і рыхтуемся да стагоддзя Бярозкі, і мы вырашылі вось гэты хіп, можна так сказаць, несправедлівы, все ж таки змяніць, перайначыць, і пры дапамозе штучнага інтэлекту, пры дапамозе прыватнай музычнай студіі мы зрабілі вось гэту кампазіцыю, паклалі ўсе ўжо слупкі ў музыку, і вось стварылі такі твор, першы часопіс, які выканаў штучны інтэлект. Канешне, беларускай мове штучны інтэлект пакуль добра не навучаны, там неправільна націскі ў нейкіх словах расстаўлены, але мы вось ужо звярнуліся, таксама зрабілі мінусавую кампазіцыю, знайшлі ўжо 2 жадаючых, якія на нас на юбілей будуць выконваць гэту песню, і спадзяемся, мы таксама знайдзем музычную студыю, якая бескаштоўна дапаможа нам запісаць гэту песню. Сняги, зоры за окном, заснули в ухоте все давно. Бярозка мерзлая галё, погреться стукая в окно, а ты плыве белый свет, горячий прагны бляск очей, и найдалейшая з планет села суседняга ближей. Глухой завейною зимой приходим з Мінска в наш район, чаканы гость найлепшы мой, часопіс сябар даўніх дзён. У хаце той на бальшака, як водар мора
Сравнительно недавно. Программа о том, как менялась наша страна, а с ней и Минск.